Якія разборкі пачаліся ўжо, а якія Лукашенко толькі абяцае? У каго і чаму страляе беларуская міліцыя, а таксама чым выкліканыя трагічныя лічбы гэтых выхадных? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Пагрозы народу і абяцанне разборак. У мінулую суботу ў рамках сваёй перадвыбарчай кампаніі Лукашенко працягнуў гастролі па беларускіх гарадах і вёсках. Гэтым разам ён прыляцеў на дажынкі ў Клімавічы, што на Магілёўшчыне. Там праграма была традыцыйнай. Спачатку Лукашенко павучыў працаваць сваіх чыноўнікаў, а затым выступіў перад мясцовым насельніцтвам. Людзей ён на ўсякі выпадак адразу папалохаў. Спачатку трошкі. А вообще я вам скажу по-человечески, по-крестьянски. Никто нас, вас нигде не ждет. Там, где родился, там и пригодился. Это же не я выдумал. Давайте будем следовать этим путем. Ну а пасля разышоўся і на поўную катушку. Нельзя так работать. Нельзя, повторяю, лучше на земле работать, чем потом корячиться. Будет экономика, войны никогда не будет. Не будет экономика, сами породим эту войну. Гражданскую развяжем. А желающих хватает. Вон они за границей ходят, бряцают там оружием, но боятся. Затым жа Лукашенко завёў сваю любімую песню, што будзе цяжка, але трэба пацярпець. Но будет нелегко. Но поймите, иначе добиться результата будет невозможно. Только тяжелый труд, пот и максимальнейшее напряжение могут нам помочь. Разорвать и прихватить Беларусь, как я сказал, желающих много. Как только расслабимся и самоуспокоимся, исчезнем с политической географической карты мира. Але і быў яшчэ адзін важны момант. Лукашенко ў тым жа выступе накінуўся на тых, хто на яго думку неправільна жыве ў Беларусі. Готовьтесь, бомжей, тунеядцев в стране не будет. Все должны шевелиться, работать, зарабатывать на себя и на свою семью. Мы поможем. Мы поможем, предоставим рабочее место. Только идите работать. Те, кто мешают людям жить, ребята, мы с вами будем серьезно разбираться. Не обижайтесь. Як будуць ладзіцца гэтыя разборкі, ён не ўдакладніў, але ведаючы апошнія тэндэнцыі, да справы могуць быць падключаныя сілавікі. Але ўвогуле гэта, канешне, трагікамедыя. Пакуль цывілізаваны свет дапамагае тым, хто застаецца без працы, у Беларусі ўсё наадварот. Такому чалавеку дзяржава не толькі не дапамагае, а яшчэ і дадаткова ускладняе яго жыццё. Крывавыя выхадныя. Расіяне зладзілі масіраваную атаку па ўкраіне. Агулам яны выпусцілі каля 120 ракет і 90 дронаў толькі за раніцу 17 лістапада. План Расіі па-ранейшаму бесчалавечны – разбурыць энергааб'екты і пакінуць мірных людзей без электрычнасці і ацяплення ў халады. На жаль, не абышлося без ахвяр. У Мікалаеве загінулі 2 чалавек, 6 параненыя, а ў Сумах балістычная ракета трапіла ў жылы дом. Там загінулі 11 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей. Гэта хлопчык 9 гадоў і 14гадовая дзяўчынка. Параненыя амаль 90 чалавек, з іх 11 гэта дзеці. На бліжэйшыя 2 дні 18 і 19 лістапада ў горадзе абвешчаная жалоба. Але на гэтым расіяне не спыніліся, і сёння адбыўся страшны працяг. У дзень ракетны удар па Адэсе унёс жыцці як мінімум 8 чалавек. Каля 40 пацярпелі, 30 з іх знаходзіцца ў бальніцах. 3 чалавек знаходзіцца ў крайне цяжкім стане. За гэтыя дні загінула як мінімум 10 беларусаў. У Аршанскім раёне згарэў жылы дом, і там знайшлі нежывыя целы 3 чалавек. Ахвярамі агню сталі пажылая сямейная пара і іх дарослы сын, які напярэдадні прыехаў да бацькоў у госці. Што стала прычынай узгарання, цяпер высвятляюць эксперты. Акрамя гэтага, у Барысаўскім раёне і пад Мінскам пажары ўнеслі жыцці яшчэ 2 беларусаў. У Расонскім раёне перакулілася лодка з рыбакамі. 2 мужчын, якія прыехалі на рыбалку з Новаполацка, загінулі. Аднаму было 73 гады, а другому 65. Яшчэ 2 беларусаў загінулі на чыгунцы. У Зэльвінскім раёне пад цягнік трапіла 71гадовая жанчына. Машыніст яе ўбачыў, але не паспеў затармазіць, і ў выніку пенсіянерка загінула. А ў Баранавічах цягнік збіў насмерць пенсіянера, якому было 84 гады. Прычым у абодвух выпадках пажылыя людзі мелі праблемы са слыхам і проста не пачулі гукавыя сігналы цягнікоў. Акрамя таго, бяда здарылася на трасе М1.
Там кіроўца грузавіка не саступіў дарогу легкавушцы. У гэтай аварыі загінуў кіроўца легкавога аўтамабіля. Яго жонка з траўмамі была дастаўленая ў бальніцу. Акрамя таго, у машыне было 3 дзяцей, але яны выжылі і нават не атрымалі цяжкіх пашкоджанняў, бо малых выратавалі дзіцячыя крэслы. Міліцыя зладзіла страляніну ў Мінску. Сілавікам паступіў званок, што ў кватэры дома па вуліцы Халмагорскай нехта скандаліць, ламае дзверы і кідаецца на дзяўчыну. Калі супрацоўнікі прыехалі на месца, то ўбачылі мужчыну з 2 нажамі ў руках. Міліцыянты запатрабавалі супакоіцца і кінуць зброю на падлогу, але той праігнараваў патрабаванні і, размахваючы нажамі, пайшоў на іх. У выніку адзін з сілавікоў некалькі разоў стрэліў па нагах агрэсару. Пасля параненаму дэбашыру аказалі першую дапамогу і перадалі яго медыкам, але мусіць быць ненадоўга. Пасля лячэння мужчыну хутчэй за ўсё чакае СІЗА, крыміналка і суд за гвалт у дачыненні да сілавікоў, а гэта да 7 гадоў калоніі. Гучныя затрыманні адбыліся пасля ўвагі Лукашэнкі. Кіраўнікі вядомай будаўнічай кампаніі «Дана Астра» цяпер знаходзіцца ў мінскім СІЗА. Пра гэта даведаўся партал «Рэформ Ньюс». Па інфармацыі журналістаў, сілавікі прыйшлі ў Дану 16 лістапада. Яны затрымалі дырэктарку Святлану Шчатко, яе намесніка Паўла Аўчарова, а таксама некаторых менеджераў. Пазней 2 адпусцілі, усе іншыя, падобна, застаюцца пад вартай. Тут варта нагадаць, што «Дана Астра» – гэта вядомая кампанія, якая рэалізуе буйныя праекты у сферы жыллёвага будаўніцтва, у тым ліку будуе комплекс «Мінск-Мір». Належыць яна братам Карычам. Гэта сербскія бізнесмены, якія блізкія да беларускай улады. Але ж праблемы ў Даны пачаліся пасля таго, як на скаргі іх кліентаў звярнуў увагу асабіста Лукашенка. У канцы 23-го года ён у рэзкім тоне даў каманду разабрацца з забудоўшчыкамі. Пошли жалобы на «Дана Астра». Вы разберитесь, почему люди жалуются? Мы заставили их переделать то, что были какие-то Пусть вопросы. переделают все, ибо ответят так, как отвечают все в Беларуси. Пришли работать в Беларусь, пусть работают как надо, чтобы на них люди не обижались. Да. Надо внимательно посмотреть за этими строителями. Разабраліся, само сабою, сілавікі. Вядома, што цяпер арышты ў кампаніі прайшлі пасля праверкі дзяржкантролю. У Мінску быў затрыманы галоўны інжынер і намеснік гендырэктара ўпраўлення дарожна-маставога будаўніцтва і добраўпарадкавання Мінгарвыканкама. Падрабязнасці гэтай гісторыі расказаў партал «Зеркала». У 22-м годзе на прадпрыемства прыйшоў новы дырэктар Уладзімір Латушкін, які зрабіў галоўным інжынерам свайго сябра Аляксандра Лапо. І вось гэтага Лапо цяпер і арыштавалі, прычым сілавікі ўзялі яго проста на працоўным месцы. Як кажуць работнікі, Лапо падазраюць у атрыманні хабару. Пасля ўсіх кіраўнікоў прадпрыемства выклікалі на допыты, прычым хадзілі чуткі, што генеральнага дырэктара пасля гэтай гісторыі затрымлівалі на 3 дні. Ёсць цікавы момант і ў тым, што затрыманы за карупцыю інжынер быў членам камісіі па супрацьдзеянні карупцыі на гэтым прадпрыемстве. Але магчыма, што гэта яшчэ не канец гісторыі, бо вядома, што цяпер сілавікі з аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі праводзяць пільную праверку прадпрыемства. Работнікі ўпэўненыя, што правяраць там ёсць што, бо па іх словах пасля прыходу новага дырэктара на працы зрабілася нездаровая атмасфера. Людзі кажуць, што начальнік наймаў на працу сваякоў і знаёмых, любіў праводзіць па некалькі карпаратываў у год, куды хадзіла выключна кіраўніцтва, а тых, хто з ім спрачаўся, хутка звальнялі. У Петербургу проста ў прыбіральні рэстарана згвалтавалі маладую беларуску. Вядома, што пацярпелай 21 год, і ў выніку гэтай жудаснай сітуацыі ёй спатрэбілася медыцынская дапамога. Гісторыя дзікая, калі не сказаць, што страшная. Дзяўчыне стала кепска, і яе правёў у туалет ахоўнік установы. Затым праз пару хвілін у прыбіральню зайшоў той мужчына і зайшоў у кабінку, якой была беларуска. Дзяўчыну ванітавала пад унітазам, але гэта не спыніла агрэсара. Ён напаў на ахвяру, але ж скончыць сваю брудную справу так і не змог і збег адтуль праз 3 хвіліны. Пазней пацярпелую беларуску знайшлі яе сяброўкі. Падазраванага затрымала паліцыя, яму 36 гадоў. Мужчына ураджэнец Кыргызстана, які апошнія 15 гадоў жыве ў Расіі. Цяпер яго чакае крымінальная справа. Цікавыя лічбы і страшныя спісы. Колькі грошай у Лукашэнкі і іншых так званых кандыдатаў на выбарчую кампанію. Згодна з Цэнтрвыбаркамам, Лукашенка сабраў ужо 427 тысяч беларускіх рублёў. І тут нагадаем, што ў яго фонд добраахвотна прымусова неслі грошы бюджэтнікі і некаторыя кампаніі. З гэтай сумы выдаткавана пакуль толькі 13 тысяч рублёў. А вось далей пачынаецца камедыя, бо бюджэт іншага кандыдата, Олега Гайдукевіча, пакуль складае толькі 200 рублёў, 140 з якіх ён ужо патратыў.
страціў. У фондах іншых канкурэнтаў Лукашэнкі Александра Хіжняка, Ганны Канапацкай і Сергея Саранкова увогуле няма ніякіх сродкаў. Ну і яшчэ крыху ў працяг тэмы пра беларускія выбары. Сам Лукашенко нядаўна прызнаваў, што беларусы не хочуць ставіць подпісы за яго спарных партнёраў. Ён заклікаў не баяцца і падтрымліваць таксама і сваіх марыянетак. Але на практыцы начальнікі бюджэтных арганізацый счыталі гэта як прамы загад. І цяпер людзей на прадпрыемствах прымушаюць падпісвацца не толькі за Лукашэнку, але і за дэкаратыўных кандыдатаў таксама. Прычым адзначым, начальства фармулюе гэта так. Маўляў, прымусіць вас мы не можам, але ж вельмі настойліва просім гэта зрабіць. Ёсць тут і трагікамічны момант. Людзі прызнаюцца, што многія баяцца ставіць подпісы нават за абсалютна праўладнага Гайдукевіча ці Хіжняка, бо ўсе памятаюць рэпрэсіі, пад якія пасля трапілі тыя, хто падпісаўся за Бабарыку. І цяпер народ проста пабойваецца. А хто яго ведае, можа праз год той жа Гайдукевіч будзе аб'яўлены ворагам народа. Таксама адзначым, што на гэтым зборы подпісаў з'явілася даволі страшнае новаўвядзенне. Прадстаўнікі ініцыятыўнай групы Лукашэнкі літаральна ходзяць з двума спісамі. У адзін яны мусяць запісваць тых, хто пагадзіўся, а ў другі, хто адмовіўся падпісвацца за гаранта стабільнасці. І калі ад подпісу за так званага альтэрнатыўнага кандыдата адкруціцца яшчэ неяк можна, то калі не падпішашся за Лукашэнку, атрымаеш пасля вялікія праблемы. А сёння Лукашенко сустракаўся з чарговым расійскім губернатарам. І самае цікавае з гэтай сустрэчы вось што. Паплакаўшыся пра кепскіх кіраўнікоў суседніх краін, Лукашенко на ўсякі выпадак у чарговы раз пакляўся ў вернасці Расіі і заявіў, што ў Расіі вякаюць пра тое, што ён адпускае палітвязняў і, значыць, зноў бярэ курс на шматвектарнасць, то бок, прасцей кажучы, зноў глядзіць на захад. Таму цяпер Лукашенко старанна пачаў гэта абвяргаць. Працяглы час ён пераконваў прысутных у сваёй лаяльнасці да Расіі. Гэта цікава, бо ён гаворыць гэта ўсё відавочна не для рэгіянальных расійскіх чыноўнікаў, а значыць пабойваецца, што яго намёкі захаду і гатоўнасць да гандлю палітвязнямі могуць быць успрынятыя Пуціным як дэмарш. Усё ж Лукашенко добра адчувае, калі горача, і цяпер робіць усе гэтыя рэферансы свядома і адмыслова, каб супакоіць свайго так званага старэйшага брата. Маўляў, спакойна, я па-ранейшаму свой. Дзіўнаваты рэкорд. На тых жа клімавіцкіх дажынках, куды ездзіў Лукашенко, паказалі самую вялікую Беларусі бляшанку тушонкі. Яе вага складае 500 кілаграмаў, толькі сама бляшанка важыць 54 кіло. Прадстаўнікі завода паведамілі, што рэкордная тушонка зробленая па ГОСТу. Працэнт мяса перавышае 97%, а ў складзе толькі натуральныя кампаненты: ялавічнае мяса, тлушч сырэц, лук, соль і перац. Паказаўшы гэтую рэкордную кансерву людзям, тушонку адправілі сілавікам. Есці рэкорд будуць байцы магілёўскага спецназа. А ў беларускіх садсетках пачаўся імправізаваны флешмоб. Аграрыі пачалі выкладваць відэа сваіх падарункаў да дня сельскага работніка. Як правіла, гэта наборы прадуктаў: мяса, кілбаса, масла і гэтак далей. Выглядаюць такія падарункі па-рознаму, у залежнасці ад канкрэтнага прадпрыемства. Так, сервелат Радзівілаўскі, слониевская альпийская палка, это рулет купеческий, по-моему, да, масло 3 пачки, фарш свинина 2 килограмма, сыр, гриль, что тут у нас, мясо цыплят получается, 2 штуки, вот это одна, это вторая, потом наггетсы в панировке, потом барбекю с хрящиком для запекания в панировке. Вот. И целая коробка свиных колбасок. Праўда, у каментарах людзі пішуць, што так шанцуе далёка не ўсім. Маўляў, у бяднейшых гаспадарках даюць толькі невялічкую грашовую прэмію, а то і ўвогуле не даюць нічога зусім. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.